А джунь, дзунь, жунь, дзунь. Ну что, будешь меня учить, как правильно вымовлять? Ну, буду, конечно, куди ж я поденуся. Ну давай. Ну і сёння ў нашай граматычнай частцы мы пагаворым якраз пра правілы беларускага вымаўлення. І першае, што трэба сказаць, гэта ўсім вядомае нам аканне. Наша аканне, дарэчы, адрозніваецца ад акання ў рускай мове, каб мы не блыталіся, таму што ў рускай мове ёсць вельмі моцная рэдукцыя, якая зусім не ўласцівая нам. Мы і пішам і кажам малако, карова. У той час, як па-руску павінна быць малако, карова. Вельмі кароткае. Так што звярні ўвагу, і ты цудоўна гэта ведаеш, звярніце ўсе ўвагу на тое, што менавіта мы прамаўляем вельмі поўным гукам такім. Малако, корова. Абсалютна правільна. І пры гэтым аканні гэта не толькі пераход О у А, а гэта таксама пераход Э у А. Калі, напрыклад, у нас ёсць шэрсць, але шарсцяны, шэпт, але шаптаць. Адным з такіх варыянтаў аканне з'яўляецца яканне. І яканне ўжо адрозненне ад акання. Яно уласціва менавіта словам пасля мяккіх зычных гукаў. Яканне адбываецца толькі ў першым складзе перад націскам. Напрыклад, ён нёс, а я нясу. І вось гэта першы склад перад націскам, і мы вымаўляем гэта я. Або лес, але лясы. Тут таксама трэба звярнуць увагу на тое, што гэтае я, яно не скарачаецца фактычна ў сваім гучанні, і яно не гучыць як і. І калі беларус гаворыць, напрыклад, па-расейску, ён кажа як. Такое бывае? Такое бывае, на жаль, вельмі часта. Калі ён кажа... У Москве ў камандзіроўцы. Лягушка. Лягушка? Так, ён кажа па-французску. Ён кажа па-расейску. Лягушка. Мясной магазин. І гэта зусім не па-руску, таму што па-руску это павінна быць лягушка. Мясной магазин. Таму вось наша гэтае яканне, яно сапраўды, яно настолькі у нас глыбока сядзіць, што нават у такіх словах, дзе ёсць я, мы яго не скарачаем. Гучанне ўсё роўна поўнае такое. Дарэчы, яканне распаўсюджваецца не толькі на першы склад перад націскам у межах аднаго слова, але таксама і на прыназоўнік без і часціцу не, якія стаяць перад словам, якое пачынаецца з менавіта нацяснога склада. Напрыклад, не маю грошай або не трэба. Мы не павінны казаць не трэба. Менавіта з яканнем не трэба. Без нас, без маці. Вось гэта памылка, якую робяць вельмі часта, менавіта таму, што гэтая арфаэпічная норма, яна не адлюстроўваецца на пісьме. Мы не бачым гэтага, адпаведна, мы гэта не кажам. Калі казаць яшчэ пра гук Г, то ў беларускай мове звычайна гэта будзе гук Г. Хоць пры гэтым ёсць выключэнне. Ганак, гонта, газа, швагер, не геглы. Ну, трэба сказаць, што гэта вельмі адноснае выключэнне, таму што вельмі доўга нам казалі, што яны менавіта вымаўляюцца з выбухным гукам Г. Потым перадумалі. А зараз, в прынцыпе, ўжо дазволена варыянтнасць. Можна сказаць і ганак, і ганак, і кузік, і гузік. І так будзе правільна, як мы любім. А можна так, а можна так. Так, як мы любім абсалютна. Выбірайце. Ну і тут, калі мы ўжо перайшлі на зычныя гукі, трэба абавязкова памятаць, што ў беларускай мове, ў нашай мове ёсць 6 зацвярдзелых гукаў, якія заўсёды мусяць вымаўляцца цвёрда. Ну і асноўнае, з чым бывае праблема, гэта, канешне, гук Ч, які ў нас вельмі цвёрды, і гук Дж таксама не ўласцівы рускай мове, і таму часта яго вымаўляюць асобна Дж. Гэта вымаўленне абсалютна няправільнае. І вось такія гукі, як Дзе, Дз, рэдкі гук для нас, але ён ёсць, і Дж, яны заўсёды вымаўляюцца злітна, вымаўляюцца як адзін гук, бо гэта і ёсць адзін гук. Проста яны на пісьме перадаюцца пры дапамозе дзвюх літар. І вымаўляюцца яны асобна толькі, калі настаяць на мяжы прыстаўкі, напрыклад, і кораня. А так мы мусім казаць сяджу, адзін гук. Або тень, або пэндзаль. Ну, вось гэта гуцы, ну, уласцівы, звычайна, запазычаннем з польскай мовы. Усе ведаюць гэтыя прыклады са словам снег, сцяг, але не ўсе ведаюць, чаму менавіта гэтыя гукі вымаўляюцца так мякка. Адказ вельмі просты. Калі мы маем гэтыя гукі з і с, а пасля іх стаіць мяккі зычны гук, то тады прыродная мяккасць опускаецца на нас з нябёсаў. І тады мы скажам беззямельны, змесці. Хоць трэба адзначыць, што гэтыя гукі вымаўляюцца шмат мякчэй, чым у рускай мове, але пры гэтым не так мякка, як у польскай мове, бо некаторыя ўжо пачынаюць на польскі манер, ну так ужо змякчаць гэтыя гукі, што ўжо як пуховая падушка атрымліваюцца гэтыя гукі. Дык вось, ёсць выключэнне з гэтага правіла. Калі мы маем гукі Г і К, то там якраз нічога мы не змякчаем. Мы скажам раскіс, згінуў,
а даводзіцца чуць менавіта памылковыя варыянты. Раскіс і згінуў. Так казаць, сябры, нельга. Ну і гукі, якія мы яшчэ не ўзгадалі, это падоўжаныя гукі, якія ўласцівыя нашай мове і якія вымаўляюцца вельмі працягла і зноў жа як адзін гук. Мы будзем казаць калоссі, насенне, жыццё, багацце, бездарожжа. І што яшчэ хачу ўзгадаць? Спалучэнне гукаў тр, др. Яны пішуцца, так і пішацца на пісьме, вось гэтыя дзве літары тр і др. Але ў беларускіх словах часцей за ўсё гэтае запазычанне, даўнія запазычанне беларускай мовы, яны вымаўляюцца ўсё ж такі як тар і дар. Мы не кажам літр, мы кажам літр. Мы не кажам метр, мы кажам метр, кіламетр. Пра гэта не варта забывацца, таму што гэта менавіта адрознівае таксама ад расейскай мовы. Яшчэ адна цікавая асаблівасць беларускай мовы – гэта прыпадабненне шыпячых гукаў да свісцячых. Мы не скажам на лыжцы, мы скажам на лысцы. Мы не скажам смяешся, мы мусім сказаць смяешся. Сябры, як вы зразумелі, калі шыпячыя гукі прыпадабняюцца да свісцячых, то свісцячыя гукі ў сваю чаргу прыпадабняюцца да шыпячых. Мы не скажам сшытак, мы скажам сшытак. Не скажам бесчалавечны, а скажам бесчалавечны. Усякі экзатычныя спалучэння літараў кшталту. Мы не скажам у лодцы, мы скажам у лодцы. Мы не скажам на рэчцы, а прамовім на рэчцы. Для беларускай мовы не вельмі уласцівыя спалучэнні зычных гукаў, асабліва вялікія спалучэнні, як трызычныя гукі. Яны пішуцца сапраўды. Мы пішам французскі, аднак мы іх не вымаўляем. Пры вымаўленні мы іх спрашчаем. Мы кажам французскі, а мы пішам чэшскі, але кажам чэшскі. Мы пішам пражскі, але кажам праскі. Ну і варта яшчэ памятаць, што спалучэнне ds таксама перадаецца як c. Гарадаскі неправільна, гарадскі правільна. Пры гэтым такія словы, як смачна і яечня, вымаўляюцца менавіта так, а не так, як у рускай мове. Сябры, з вамі была праграма «Мова на нова». І сёння мы гутарылі пра беларускае вымаўленне.